Вітаю вас! І сёння у нас з вами 8 сонет Уильяма Шекспіра у двух перакладах. Па-першае, Владзіміра Дубоўкі, па-другое, Тацяны Дем'янавай. А спачатку сонет 8 на ангельскай мове. Паехалі. Music to hear. Why hears thou music sadly? Sweets with sweets war not. Joy delights in joy. Why lovest thou that which thou receivest not gladly, or else receivest with pleasure thine annoy? If the true concord of well-tuned sounds by unions married do offend thine ear, they do but sweetly chide thee who confounds in singleness the parts that thou shouldst bear. Mark how one string, sweet husband to another, strikes each and each by mutual ordering, resembling sire in child and happy mother, who all in one pleasing note do sing, whose speechless song, being many, seeming one, sing these to thee, thou single wilt prove none. Вельмі прыгожы сонет. Пераклад Уладзіміра Дубоўкі. У музыцы твая ўся асалода. Чаму ж яе ты слухаеш з тугой? Калі яна табе не даспадобы, чаму не развітаешся ты з ёй? І хоць акорды жалем горкім поўны, у іх сугучнасці табе дакор. Хто без гармоніі жыве чароўнай, самотны той на ўвесь зямны прастор. Ты чуў калі, як струны ў дружным ладзе у перазвон гудзяць адна другой? Так бацька з сынам разам з імі маці шчаслівы спеў пяюць адной сям'ёй. І сведчыць гукі шчырыя ўсім, самотны, як і не жывы зусім. Пераклад Тацяны Дем'янавай. Чаму музыкі напой цябе ізноў захліствае самотай? Ці не яна сусвет адзіны твой ратаванне ў шалі адзіноты? Калі сугучны спеў вянчаных струн так абражае слых твой дасканалы, дык гэта ўсё таму, што ты, пяюн, марнуеш хор нявенчаным кімвалам. Глядзі, як струны зладжаны сям'ёй. Загаманіўшы разам улюблёна, кранаюць свет гармоніі сваёй нібы матуля, бацька і дзіцёнак. Яны без слоў спяваюць ва ўнісон. Мы утраіх. А як жа бедны ён? Да сустрэчы на 9 сонеце.